Як прыцягнуць да адказнасці ў міжнародным крымінальным судзе рэжым Александра Лукашэнкі і як зменяцца адносіны ЗША з дэмакратычнымі сіламі і з рэжымам Александра Лукашэнкі пасля прыходу ў Белы дом Дональда Трампа. Наша тэма дня. Тут Ганна Соусь, гэта наш штодзённы эфір «Пік свабоды» і мой суразмоўца, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе транзіту ўлады Павел Латушка. Добрый дзень, спадар Павел. Добрый дзень, шановная спадарня Ганна. Добрый дзень, шановныя гледачы. Давайте пачнем з другога раунду стратэгічнага дыялогу ЗША з беларускімі дэмакратычнымі сіламі. Другі раунд прайшоў у Вільні, вы ўдзельнічалі ў ім. У першым туры я нагадаю, што летась абмяркоўвалі пытанні правоў чалавека, шляхі вызвалення палітзняволеных, развіццё прыватнага сектару Беларусі, пагроза суверэнітэту Беларусі з боку Расіі, візавую міграцыйную праблематыку. Што было асноўным у другім туры? Гэта было 6 накірункаў, 6 сесій. Была падрыхтоўчая праца напярэдадні пленарнага паседжання стратэгічнага дыялога. Па кожных накірункаў створана рабочая група. Гэта таксама пытанні палітычнай, незалежнасць, суверэнітэт. Гэта пагрозы з боку Расійскай Федэрацыі. Гэта пытанні адказнасці юрыдычнай, санкцыйнай адказнасці. Гэта культура, ідэнтычнасць. Гэта падтрымка сродкаў масавай інфармацыі, грамадзянскіх ініцыятываў. Гэта падтрымка дзелавых колаў. Так што фактычна, даволі максімальна шырокі спектр праблем, які клапоцяць, непакояць большасць беларусаў, якія знаходзяцца як унутры Беларусі, так і па-за межамі нашай краіны. Для нас, для мяне, як для палітыка, зразумела, галоўным гэта было рызыкі, звязаныя для нашай дзяржавы, які стварае Расійская Федэрацыя, у тым ліку выкарыстоўваючы інструменты саюзнай дзяржавы, рызыкі, якія вынікаюць з вайны, якую Расія вядзе супраць Украіны, дзе дапамагае Лукашенко. Гэта рызыкі далейшага існавання рэжыму Лукашэнкі і што трэба рабіць, каб змяніць гэтую сітуацыю. Пытанне адказнасць, санкцыйныя пытанні. Менавіта за гэтую групу я адказваў і выступаў як галоўны дакладчык. І ў ліку і ў палітычнай секцыі. А можете патлумачыць нашай аўдыторыі, вельмі проста, чаму стратэгічны дыялог ЗША з беларускімі дэмакратычнымі сіламі важны і якая яго канчатковая мэта? Ведаеце, я ж все ж таки дыпламат са стажам, і амбасадар, і дыпламат, і неаднойчы сам рыхтаваў падобныя сустрэчы і перамовы, бо гэта класічнае тое, што адбываецца паміж урадамі і паміж міністэрствамі замежных спраў. Гэта называюцца, напрыклад, кансультацыі міністэрстваў замежных спраў альбо міжурадавыя перамовы. Калі мы паглядзім, што з амерыканскага боку гэта быў не толькі дзяржаўны дэпартамент, а прадстаўнікі розных урадавых структураў, адміністрацыі, прэзідэнта, то можна казаць, што гэта фактычна міжурадавыя перамовы. Зразумела, што з нашага боку удзельнічалі Светлана Ціхановская, аб'яднаны пераходны кабінет, Карэнцыйная рада, гэта тыя інстытуты, якія створаны большасцю дэмакратычнага грамадства, а таксама шматлікія ініцыятывы, якія менавіта канкрэтна займаюцца барацьбой з рэжымам Лукашэнкі, дапамогай беларусам як унутры Беларусі, так і па-за межамі Беларусі. Гэта беспрэцэдэнтна, калі Злучаныя Штаты Амерыкі вядуць дыялог, перамовы не з фармальнымі урадамі замежных краін, а вось з намі, як інстытутамі, якія створаны ў выніку нашай рэвалюцыі 2020 года. Адна з навінаў апошніх дзён звязаная з Грузіяй, што Злучаныя Штаты спыняюць стратэгічны дыялог, але не з дэмакратычнымі сіламі, а з Грузіяй. І на гэтым фоне стратэгічны дыялог з беларускімі дэмакратычнымі сіламі выглядае, што гэта вельмі сур'ёзна. Безумоўна, гэта вельмі важна, бо, па-першае, гэта ж не проста пагаварыць. Гэта важна, калі непасрэдна ты сядзіш супраць сваіх партнёраў, лепш сказаць, візаві, і кажаш ім аб тых пытаннях, якія непакоюць наш бок, прапаноўваеш вырашэння, шляхі вырашэння гэтых пытанняў і вядзеш да таго, каб гэтыя рашэнні прымаліся. І адначасова атрымліваеш ацэнку з таго боку, на што яны гатовы, што яны гатовы зрабіць і якія бачаць яны праблемы на сённяшні дзень. І я скажу, што па шмат якіх пытаннях у нас ёсць агульная згода. У нас былі правілы Chatham House, калі мы не можам, напрыклад, спасылацца на канкрэтных прамоўцаў, але я думаю, што ў агульным мы вельмі згодныя, напрыклад, у ацэнцы выбараў. Гэта, дарэчы, можна прачытаць і ў выніковым прэс-рэлізе дзяржаўнага дэпартамента. Я, на жаль, не взяў яго з сабой, але кожны можа знайсці на сайт дзярждэпартамента і прачытаць. Яны фармулююць гэтую падзею, якая плануе арганізаваць Лукашенко
так названыя выбары і бяруць у двукосці 2025 года, які адбудуцца 26 студзеня. Яны фактычна ўжо даюць пасыл аб непрызнанні таго, што адбываецца у Беларусі, што арганізоўвае Лукашенко. Так званыя выбары і ў двукосці. Ёсць абсалютнае разуменне таго, што няма ніякай атмасферы, няма ніякіх юрыдычных іншых перадумоваў дзеля таго, каб назваць гэта выбарамі. Яны заклікаюць чарговы раз Лукашенку змяніць гэтую палітыку. У нас ёсць абсалютная згода што да прыярытэтнасці вызвалення палітычных зняволеных. У нас ёсць згода павелічэння санкцыйнага ціску. Могла бы я вот якраз удакладніць наконт пытання вызвалення палітзняволеных. Вядома, што кропкавыя вызваленні адбываюцца, і ў выніковым дакуменце якраз другога раунду было заявлена, што заклікаюць і патрабуюць вызвалення ўсіх палітзняволеных. У якім кантэксце вызвалення палітзняволеных абмяркоўвалася, улічваючы тое, што рэжым робіць пэўныя крокі, вызваляючы пэўную колькасць палітвязняў, но пры гэтым новая колькасць палітвязняў таксама ідзе за краты. Першае, важна, што былі прадстаўлены ўсе думкі. Выступала і спадарня Гарбунова, і спадарня Хоміч, і спадарня Зазулінская ад аб'яднанага пераходнага кабінета. І я пазней у каментарах браў слова іншыя прадстаўнікі, члены беларускай дэлегацыі. Так што прагучалі розныя думкі, але мы згодны ў адным, што гэта прыярытэт. Шляхі вырашэння могуць быць двукірунковыя. Гэта першае, узмацненне ціску. І я стаю на гэтай пазіцыі, што Лукашенко не той дзед, які раніцай прачнуўся, пачухаў патыліцу. Я менавіта так і сказаў амерыканскаму боку і вырашыў стаць такім добренькім, вызваліць палітзняволеных. Гэта вынік ціску, які ажыццяўляецца на яго, і яго жаданне даваць сігналы захаду. Давайте паразмаўляем. І гэта якраз таки вынікае з ціску. Але адначасова ёсць другі трэк. Ён канфідэнцыйны, гэта праца закрытая, якая адбываецца. І мы, напэўна, пачулі з боку амерыканцаў, што гэта для іх з'яўляецца прыярытэтнай тэмай падчас камунікацыі з рэжымам Лукашэнкі. Дарэчы, тое, што Лукашенко расказваў пра нейкі там высокаўзроўневыя ідэалогіі, гэта не пацвердзілася. Я прама паставіў таксама пытанне, напрыклад, амерыканскім партнёрам. Калі мы ведзем стратэгічны дыалог? Стратэгічны дыалог падразумевае, што кожны з нас прадстаўляе свае пазіцыі, але мы грунтуемся на пазіцыі, зыходзячы з той інфармацыі, якой мы маем. Але мы можам не ведаць, аб чым вы вядзеце размовы з рэжымам Лукашэнкі, і, значыцца, нашы прапановы могуць быць нерэлевантнымі. Яны проста могуць быць, неправільнымі, невернымі, так, неабгрунтаванымі. І я пачуў адказы, аб чым ідзе камунікацыя фармальная, я б сказаў, дыпламатычная, бо такая ўсё ж таки заўсёды захоўваецца такога сярэдняга, нават ніжняга сярэдняга ўзроўню з амерыканскага боку з рэжымам Лукашэнкі. Я не маю права расказваць дэталі, але там нічога спецыяльнага няма. Але магу сказаць, што тэма палітзняволеных для амерыканцаў з'яўляецца прыярытэтнай. А магу я запытацца пра вашу пазіцыю не як палітыка, а як брата палітвязня? Таму што многія людзі ў дэмакратычных сілах маюць закладнікаў у Беларусі, тыя закладнікі ў турмах знаходзяцца. І калі перад вамі гэта дылема паўстае, вызвалення ўсіх патрабаваць, ці магчыма кропкавае вызваленне і ваш стрыечны брат таксама будзе вызвалены? Якая дылема такая, у якой любы выбар складаны, але якая ваша пазіцыя як чалавека? Вы ўпэўнены, што хочаце паставіць мне такое пытанне? Я яго ставлю. Я думаю, што гэта вельмі такое персанальнае пытанне. Персанальнае пытанне, так. Да, я не думаю, што гэта пытанне, на якое варта адказваць публічна, але я скажу сваю ўсё ж такі пазіцыю як беларуса. Я лічу, што мы павінны дамагацца вызвалення ўсіх. І мне баліць душа за кожнага. Як бы пафасна гэта не гучала. Шмат каго я ведаю асабіста, хто знаходзіцца ў турмах. Шмат каго не ведаю, але ведаю дзякуючы вам, сродкам масавай інфармацыі. Шмат хлопцаў, дзяўчат, якія выступілі з вельмі моцнай пазіцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, у тым ліку вайсковых, якія атрымалі, беларускіх партызан, якія атрымалі больш за 20 гадоў. І тут узнікае пытанне, а ці вызваліць іх калісьці Лукашенка? Ці не з'яўляюцца ли яны менавіта ў спісе тых, якіх ён ніколі не пагадзіцца вызваліць? І, на жаль, я думаю, што менавіта гэта так. І калі гэта так, то, значыцца, мы павінны зрабіць усё дзеля таго, каб ліквідаваць гэты рэжым. Бо толькі
тады, калі зменіцца рэжым у Беларусі, мы можам вызваліць усіх. Пра гэта я і сказаў амерыканцам, бо я не веру ў тое, што Лукашенко вызваліць усіх палітзняволеных. Таму тут не пытанне персанальнага выбару. Напэўна, я думаю, што мой брат мяне таксама зразумее. Я вяртаюся да пытанняў да палітыка. Паводле вашага меркавання, якія змены ў стратэгічным дыялогу ЗША могуць адбыцца пасля ўступлення на пасаду Дональда Трампа 20 студзеня? Спадарны Ган, я хацеў, можа, завяршыць яшчэ вельмі важную тэму, якую мы падкрэслілі падчас, і для мяне, як вы ведаеце, адзін з галоўных накірункаў, гэта тэматыка адказнасці. Да, Злучаныя Штаты Амерыкі не з'яўляюцца членамі міжнароднага крымінальнага суда, але яны вельмі ўплывовая дзяржава, і пытанне адказнасці шло чырвоным радком праз усе перамовы. З гэтага пачалося і з гэтым завяршылася. Так што тут я пачуў даволі добрыя словы матывацыі да таго, што Лукашенко з пункту гледжання амерыканцаў павінен быць прыцягнуты да адказнасці. І гэта для мяне важна, бо калі мы маем такога лабіста на нашым баку, значыцца, тыя перспектывы яго адказнасці, яны бліжэйшыя. На гэта мы працавалі і казалі пра канкрэтныя крокі. Дэталі не буду расказваць, каб не ведаў рэжым, каб КДБ не ведала, але ёсць канкрэтныя дзеянні, канкрэтныя крокі, якія, спадзяюся, амерыканскі бок выканае, і мы тут наблізімся. Ну і зараз, вяртаючыся да вашага пытання, калі можна, паўтарыце. Пытанне звязанае з тым, што зменіцца, не зменіцца ў стратэгічным дыялогу пасля 20 студзеня, калі Дональд Трамп афіцыйна стане прэзідэнтам ЗША. Ну, вельмі добрае пытанне. І зразумела, што яно не гучала падчас перамову, хутчэй яно прагучала ў кантэксце таго, глядзіце, што дэмакратыя, яна прадугледжвае змену на кіраўнічых пасадах. І прэзідэнт змяняецца ў выніку выбараў. Прыходзіць новы прэзідэнт, які будзе праводзіць палітыку, як ён бачыць гэтую палітыку з пункту гледжання Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта першы тэзіс. Другі тэзіс, ёсць сярэдні клас чыноўнікаў. Гэта, дарэчы, у Францыі, калі я працаваў, якія ніколі не мяняюцца. У іх там вельмі даволі моцныя гарантыі дзяржаўных службоўцаў, і вельмі важна, што яны пачулі гэтыя тэзісы, якія гучалі з нашага боку, прыярытэтнасці і важнасці далейшай ізаляцыі рэжыму Лукашэнкі, адказнасці Лукашэнкі, санкцыйнага ціску адносна да Лукашэнкі, перамоваў па Ўкраіне без нас не можа быць, значыцца, голас беларускага грамадства дэмакратычнай часткі павінен быць пачуты. Гэта важна, што гэта ўсё зараз фарміруецца ў дасье. І калі прыходзіць новы дзяржсакратар Рубін, як лічыцца, да, ён атрымае гэтае дасье па вынікам гэтага стратэгічнага дыялогу. І ўжо будзе грунтавацца, у тым ліку улічваючы тыя перамовы, якія адбыліся ў нас. Але усе, конечно, ставяць гэты знак запытання. Усе палітолагі, я думаю, што і амерыканскія дыпламаты, што адбудзецца пасля, калі прэзідэнт Трамп увойдзе на пасаду. У нас ёсць як бы базавае спадзяванне, а можа нават упэўненасць, што абсалютна зменаў не адбудзецца. Злучаныя Штаты Амерыкі заўсёды выступалі за правы чалавека, за свабоду, права чалавека, за свабоду, за дэмакратыю, і гэтая падтрымка, яна павінна захавацца. Но ці будзе для Трампа прыярытэтам Беларусь? Я думаю, што не. Для яго будзе прыярытэтам Расія. Вось у гэтым кантэксце нам важна, чтоб нас не упіхівалі, як кажуць, у адзін кошык, і проста нас не як падарунак Пуціну не аддалі. Пра гэта я казаў у палітычнай частцы свайго выступлення. Што трэба зрабіць, каб гэтага не адбылося? Вот вы прыехалі ў Вільню на стратэгічны дыялог з Гаагі, дзе 2 снежня выступалі на дыскусіі, прысвечанай беларускай сітуацыі ў міжнародным крымінальным судзе ў рамках 23-й сесіі Асамблеі міжнароднага крымінальнага суду. Гэты івент быў прысвечаны звароту Літвы ў міжнародны крымінальны суд наконт прыцягнення да адказнасці рэжыму Александра Лукашэнкі. Ну, гэта шматгадовая праца, у ваша асабіста, якім вы займаецеся. Вот калі каротка падсумаваць, што было самае галоўнае ў вашым выступе? Па-першае, гэта чарговы крок да мэты, бо не бывае так, ведаеце, так, раз, і ордер выдалі, да? Трэба зрабіць шмат крокаў. Для нас вельмі важна зараз, каб зварот Літвы падтрымалі іншыя дэмакратычныя краіны. І гэтае мерапрыемства было прымеркавана да таго, каб іншыя краіны, сябры міжнароднага крымінальнага суда
пачулі гэтую праблему, азнаёміліся з юрыдычным падыходам і падтрымалі крок Літвы. Другое, для нас вельмі важна, каб міжнародныя праваабарончыя арганізацыі таксама зразумелі гэтую праблему, тыя, хто яшчэ не ведае, а тыя, хто ведае, таксама паглыбіліся яшчэ больш і каб зрабілі крокі. А тут крок вельмі важны. Перадача доказаў злачынстваў супраць чалавечнасці, здзейсненых на беларускім народзе. І ёсць добрая навіна. Мы пачулі з боку International Accountability Platform for Belarus, это міжнародная платформа адказнасці па Беларусі, кіраўніца заявіла падчас гэтага мерапрыемства, што бліжэйшым часам яны перададуць вялікі аб'ём доказаў, персанальных сведчанняў беларусаў, якія зафіксаваны ў адпаведнасці з праваабарончымі працэдурамі у офіс пракурора міжнароднага крымінальнага суда, якія пацвярджаюць здзяйсненне злачынстваў супраць чалавечнасці ў адносінах да беларусаў. Такія заявы зрабілі яшчэ шэраг іншых праваабарончых арганізацый. Так што будзем чакаць, што бліжэйшым часам, не за гарамі, практычна ў бліжэйшыя месяцы адбудзецца перадача вялікага стоса, тамоў, вялікай колькасці доказаў злачынстваў, здзейсненых Лукашэнкам і яго сістэмаў супраць беларускага народа. І тут, і гэта важна, бо Літва адчыніла гэтую працэдуру нам. Ведаеце, мы маглі хадзіць вакол будынка міжнароднага крымінальнага суда, стукацца ў дзверы, ў вокна, у фортку лезці, а не залезлі бы, да? Літва нам адчыніла дзверы, фармальна, юрыдычна дзвер адчынілася, і зараз мы можам уносіць туды доказы. Таму я заклікаю усіх, хто можа, перадавайце гэты доказы, падтрымлівайце праваабарончых арганізацый, падтрымлівайце нашу дзейнасць. Вельмі важна, каб прокурор на стале атрымаў як можна больш сведчанняў гэтых злачынстваў. Так што для нас зараз... Маглі б вы, я чытала фрагменты вашага выступу, маглі б вы больш дэтальна расказаць, якога кшталту злачынствы могуць там разглядацца? Я разумею, што гэта не толькі тое, што адбывалася там у турмах Беларусі ў 2020 годзе, але это все тое, што адбывалася вот все гэтыя гады. Мы кажам пра трансгранічныя злачынствы. Злачынствы, якія здзяйсняюцца ў адносінах да беларусаў на тэрыторыі Беларусі, якія ствараюць атмасферу страха і тэрора. І гэта гвалт, гэта палітычна матываваныя прысуды, гэта забойствы, гэта цялесныя пашкоджанні і гэтак далей. Людзі ў выніку гэтай атмасферы вымушаны бегчы з тэрыторыі Беларусі. Фактычна адбываецца дэпартацыя. Гэта прымусовая, прымушаюць людзей пакінуць тэрыторыю Беларусі пад пагрозай таго, што іх могуць заўтра затрымаць. Мы ж ведаем з вами таких гісторый шмат. І тут, калі яны знаходзяцца на тэрыторыі гэтых краін, рэпрэсіі працягваюцца з боку рэжыму Лукашэнкі. Я казаў, на жаль, Лукашенко сваімі рукамі дацягнуўся і ў іншыя краіны свету. Тут нам немагчыма атрымаць пашпарт, немагчыма прадоўжыць пашпарт. Узбуджаюцца крымінальныя справы завочна. Дарэчы, учора на стратэгічным дыалоге пра гэта была мова таксама. Нашы праваабаронцы прадстаўлялі. Родных затрымліваюць, маёмасць канфіскуюць, стварылі групу збеглых, тэлефануюць, пагражаюць і гэтак далей. І вось мы маем з вами трансгранічнае злачынства. Таму для нас адкрылася юрыдычная магчымасць. І, дарэчы, вельмі добрая навіна, што на мінулым тыдні палата папярэдняй вытворчасці пачала разглядаць пытання выдачы ордэра на арэшт прэзідэнту М'янмы за абсалютна, у вельмі падобны кейс, сітуацыю, калі народ М'янмы быў дэпартаваны ў Бангладеш. М'янма не член міжнароднага крымінальнага суда, а Бангладеш член міжнароднага крымінальнага суда. І вось ужо пайшоў запыт на ордер прэзідэнту М'янмы. У нас шмат у чым падобная сітуацыя. Беларусаў вымусілі пакінуць тэрыторыі краіны і пераследуюць за мяжой. Вось, лепш, конечно, гэта рабіць праз праваабарончыя арганізацыі, але кожны чалавек можа сам накіраваць. На сайце міжнароднага крымінальнага суда ўжо ёсць сітуацыя Беларусі, яна пазначана як краіна, як праблема, зварот Літвы, і ёсць магчымасць нават персанальна накіроўваць гэты дадзены. А лепш звярнуцца да Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, мы вам падкажам, куды і як ісці. Напрыклад, вось справа Коордынацыйнай рады. Мы ведалі з вами аб тым, што у адносінах да ўсіх чальцоў Коордынацыйнай рады, як кандыдатаў, была ўзбуджана крымінальная справа. Вось вам прыклад. 257 крымінальных справаў і пераслед родных і блізкіх. Вось гэта прыклад трансгранічнага злачынства. Вы гаворыце ўвесь час пра тое, што мусіць быць выдадзены ордэны, патрабуеце гэтага, дакументамі, як бы это абгрунтоўваеце, мусіць быць выдадзены ордэр на арышт Лукашэнкі. Так, калі ў працэнтах, якая верагоднасць таго, што ён будзе выдадзены, і як ён можа быць рэалізаваны? Бо Пуціна выдадзены, але ён не ездзіць па тых краінах, дзе можа быць арыштаваны.
Ну, как политик я мог бы процент называть, як юрыст, як дыпламат, хутчэй не хацеў бы называть проценты. Я реаліст і прагматык. Я ведаю, што мы робім. Ведаю, што мы робім сістэмна, вельмі лагічна, крок бай крок. І мы ідзем да гэтай мэты. На сённяшні дзень статус справы, статус сітуацыі, лепш так сказаць, гэта папярэднае разгледжанне сітуацыі, якую ініцыявала Літва, і прокурор прыняў гэтае рашэнне папярэдняга расследавання сітуацыі. На сённяшні дзень можна падаваць доказы і звяртацца да краінаў. Польша, Латвія, я звяртаюся да ўрада гэтых краінаў. Любой краіны, якая з'яўляецца сябрам міжнароднага крымінальнага суда, падтрымайце зварот Літвы. Пасля вывучэння ўсіх сабраных доказаў, і чым больш краін гэта падтрымае, тым хутчэйшы будзе разгляд гэтай справы, справа будзе перададзена у палату папярэдняй вытворчасці нумар 1, якая таксама займаецца справай М'янмы. Так што ў іх ужо досвед гэты ёсць. І вось тады, калі гэта адбудзецца, ну мы можам прыблізна лічыць вясна наступнага года, вось тады можа быць пастаўлена пытанне аб выдачы ордэра на арышт. Тады ўжо справа пераходзіць у разгляд сітуацыі, не сітуацыі, а па сутнасці. Папярэдні разгляд справы па сутнасці. І вось, ну, на жаль, такія фармуліроўкі, прабачце мяне за даволі такія юрыдычна-тэхнічныя, і вось тады ўжо вырашаецца пытанне выдаваць ці не выдаваць ордэр. Ну, па справе Пуціна гэта цягнулася пасля гэтага 5 месяцаў. Шайгу, камандуючы флотам чарнаморскім, там таксама, здаецца, 5 месяцаў. Па Натаньяху і Хамас 7,5 месяцаў. Ну, вось можам там ад вясны яшчэ аддалічваць. Ну, калі ўсё адбываецца так, як прадугледжана працэдурай. Мы робім ўсё дзеля таго, каб так менавіта і сталася. Дзякуй вялікі, што прыйшлі ў наш эфір і падзяліліся вельмі каштоўнай інфармацыяй і вынікамі вашай працы. Гэта быў Павел Латушка, кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справе транзіту ўлады. Я, Ганна Соось, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.